І, амаль усё так, толькі вельмі много напоўнена багатым матэрыялам. Таких кніжак не было, было некалькі полачак і стаяла вельмі мала літаратуры. У Вілейскі музей Крысціна Шамакоўская заходзіць і хвалюецца. Ды як не хвалявацца, калі з яе пачалася гісторыя стварэння першай музейнай установы ў раёне. 30 гадоў таму яна стварыла Вілейскі музей і стала яго першым дырэктарам. Той дзень помніць як сёння. Ганарыцца яшчэ было няма чым. А вот с ветеранами, так сказать, в тесном контакте поговорить, что еще там не сделано, что там, что добро, что дрянно, как я называю свои, выказали, что как не подобается. Ну, але вельмі ўсё добра падавалася. Музей адчынілі ў маі 1985-го. Да гэтага энтузіасты і нераўнадушныя да гісторыі роднага краю людзі літаральна грукалі ў дзверы ўлады. У Вілейцы павінен быць свой музей. Гісторыя краю найбагацейшая. І музей размясцілі на плошчы Свабоды у будынку былой пажарнай аховы, помніку грамадзянскай архітэктуры пачатку 20-го стагоддзя. Але музей мог з'явіцца і раней, у 40-е гады, калі Вілейка была абласным цэнтрам. У маі 41-го настаўнікі Фельдман і Шыраеў даслалі ў рэдакцыю абласной газеты ліст. У нашай краіне створаны сотні новых музеяў, няма музея толькі ў нас, а ён вельмі патрэбны. Абласны цэнтр павінен мець свой музей. І хто яго ведае, можа музей мог адзначаць уже свае 70, але праз месяц раптоўна грымнула вайна, потым вобласць перанеслі ў Маладзечна, і задума здзейснілася толькі праз 40 год. А між іншым вілейскія знаходкі унікальныя. Крысціна Шамакоўская памятае кожную. Калі праводзілі раскопки под кіраўніцтвам Михайла Михайловича Чернявского, каля Сосенкі. Для мяне гэта было першы раз, і вельмі это цікава было, і я першы раз убачила кремниевые ножи. І настолькі гэта мяне поразило, я схапила гэтыя ножи і тут же порезала пальцы. Вот это первое уражение было от археологичных раскопок и накольки острые ножи, которые пролежали амаль 1000 годов у земли, и насколько они приладные были для працы нашим далеким продкам. Вілейская музейная скарбніца багацейшая і унікальная. Комплекс жаночых упрыгожванняў 10-11 стагоддзяў. Манетны скарб знойдзены пад Касцяневічам у 17 стагоддзі. Граф Тышкевіч са сваёй экспедыцыі падчас падарожжа па Віллі пакінуў матэрыялы. Метрыкі і кнігі шлюбных вобыскаў з Рэчкаўскай цэрквы, шматлікія дакументы і фотаздымкі розных гістарычных перыядаў. Вось, напрыклад, так выглядала Вілейка ў 30-е гады мінулага стагоддзя. Дзякуючы першаму вілейскаму фотографу Берке Берману і супрацоўніку музея сёння можна ўбачыць вуліцы, дамы, людзей. За 30 гадоў музеем кіравалі 5 дырэктараў. Крысціна Шамакоўская саступіла месца Натальі Яфімавай, 8 гадоў узначальвала установу Валянціна Лапко, якая 4 гады таму перадала справы Сергею Ганчару. Яшчэ адзін дырэктар, Яўген Ігнатовіч, як і Крысціна Шамакоўская, на памяць не скардзіцца. Вот тут сидела Колосова, тут Колосова, где Валя сидела? Тут в Валя, а я тут. Коласова Ольга Александровна – гэта асобная гісторыя музея. Старшы навуковы супрацоўнік працуе з пачатку заснавання установы. Гэта яна была складальнікам кнігі «Памяць». Кнігі, у якую па малекулам, атамам з дапамогай краязнаўцаў і энтузіастаў укладвала гісторыю. Якая трудолюбівая яна. Яна ж столькі зрабіла. Ёсць на Вілейшчыне не менш адметнае гістарычнае месца – вёска Заброддзя. Сапраўдныя творцы Барыс і Валянціна Цітовічы стварылі там своеасаблівы музей – мемарыял памяці Першай сусветнай вайны. Дагледжаныя могілкі, капліца, званіца. І 9 мая ў Заброддзі гэта падзея, якая збірае шмат вілейчан і гасцей. Дарэчы, гэта Цітовічы былі аднымі са стваральнікаў знакамітага музея Дудуткі, які мог з'явіцца і на Вілейшчыне, але ад іх прапановы улады тады адмахнуліся. Яўгену Ігнатовічу 15 гадоў таму таксама прыйшлося адстойваць сваю прапанову – выставачную залу. На этом месте, где расположен выставочный зал, был сначала автовокзал, кафе «Дружба», а потом был детский магазин «Детский мир». Мы решили выпросить у властей города это здание под выставочный зал. Идея давно носилась. Подготовили письмо и пошли с этим письмом на сессию
городского совета депутатов. Але прапанову не падтрымалі дэпутаты. Маўляў, якая яшчэ выставачная зала, хопіць з вас музею. Когда поставили на голосование, мы проиграли. Нас не все депутаты поддержали. Мы тогда придумали следующий вариант. Тады Ігнатовіч з кампаніяй вырашылі дзейнічаць інакш. Напярэдадні наступнай сесіі запрашалі да сябе дэпутатаў, паказвалі, што не хапае месца. Угощали их чаем. В итоге очередная сессия. Мне предоставили слово, но выступить не дали. Сказали, нам и так все ясно. Дорогие горожане, гости, все удельники нашей урочистости. Сегодня у Международный день музеев на Вілейській землі у її культурному житті сапраўды свята. Ми даємо на ваш суд нову установу, яка повинна зробити ще один крок у розвитку культури, захованні і розвитку лепших традицій наших батьків і дядов, залу вистав ім'я Сільвановича. Тады па дапамогу звярнуліся да ўсяго горада. Падлога з буддэталяў, мэбля з касцёла. Дарэчы, у касцёле месціўся за савецкім часам дом мастацтваў імя Нікадзіма Селівановіча. Яго шмат год аднаўлялі энтузіасты на чале з Валянцінай і Барысам Цітовічамі. Сёння ў фондах музея ўжо больш за 21 000 разнастайных экспанатаў асноўнага фонду. Так, ну вот тут лежат картины наши. А ў выставачнай зале імя славутага мастака Нікадзіма Селівановіча яго землякі ладзяць імпрэзы, выставы, экспазіцыі, сустрэчы, а ў беларускай хаце хлебам і медавухай сустракаюць маладых. Задумка Сергея Ганчара, сённяшняга кіраўніка музея, прыйшлася даспадобы вілейчанам і гасцям горада. Усмешка вітае і на вуснах Яўгена Ігнатовіча. Ностальжи. А это как? Мне хочется иногда бросить все и прийти на работу в музей. И здесь отдыхать. Работать с удовольствием, чтобы оглянулся, и у тебя сзади было такое мероприятие, такое здание, такой выставочный зал. Музейнае жыццё на першы погляд ціхае і непрыкметнае насамрэч віруе. Сёння на базе музея дзейнічаюць два музейныя праекты: гістарычныя вандроўнічкі і горка па-беларуску. Традыцыйным стала свята ноч музею, якая збірае вілейчанаў на плошчы Свабоды. І толькі за адну ноч музей наведваюць больш 1000 цікавых да гісторыі людзей. Год таму адчынена сувенірная лаўка, дзе можна набыць цікавыя і карысныя падарункі на памяць. І гісторыя на гэтым не спыняецца. Вілейка хутка мяняе свой выгляд. Знакаміты Максім Танк, працуючы на вілейскай зямлі, неяк занатаваў у сваім дзённіку: нехта павінен запісваць сённяшні дзень вілейкі, найбольш слаўныя даты яго сучаснага і мінулага, а то схамянёмся і будзе позна.